Сёння мы пагаворым пра нешта сапраўды незвычайнае, пра філасофскую сістэму, якая ставіць пад сумнеў адно з нашых самых глыбокіх перакананняў, што свет вакол нас нейкі няправільны. Гэта сістэма Маханея, і яна прапануе ні многа ні мала метафізічную дэтаксікацыю. І вось ключавое пытанне, вакол якога ўсё круціцца. Што не так? Можа, свет сапраўды зламаны? А можа, праблема ў нас, у тым, як мы на яго глядзім? Гэта, па сутнасці, галоўнае пытанне ўсёй сістэмы. Дык што ж гэта такое, гэтая Маханея? Вельмі важна зразумець з самага пачатку. Гэта не проста набор вераванняў, каб паразважаць. Не, гэта практычная праграма. Мята — ачысціць свядомасць і вярнуцца ў стан, які тут называюць першапачатковым спакоем. Галоўная метафора тут — зялёная таблетка. І не, гэта не як у матрыцы, дзе зрабіў выбар адзін раз і ўсё. Тут гэта пастаянны працэс, штодзённая практыка, якая патрабуе, скажем так, інтэлектуальных высілкаў. Добра. Каб ува ўсім гэтым разабрацца, вось наш план. Мы пройдзем праз 6 асноўных пунктаў, ад асноў праграмы да яе канчатковай, вельмі незвычайнай мэты. Так, пачнем з самага пачатку, з падмурка. Бо без разумення гэтых асноўных ідэй уся астатняя канструкцыя проста не будзе трымацца. І адразу ж, вельмі важны момант, які трэба засвоіць. У сістэме Маханея ёсць стваральнік, гэта першая крыніца, абсалютна дасканалая. А ёсць багі, адміністратары нашай рэальнасці. І гэта, ведаеце, зусім не адно і тое ж. Гэта дазваляе патлумачыць, чаму наш свет недасканалы, не вінавачачы ў гэтым першапачатковую задуму. Ну а зараз рыхтуйцеся. Мы падходзім да самай, мабуць, шакуючай ідэі ўсёй гэтай сістэмы, да і аксіомы, якая супярэчыць усяму нашаму досведу. Чуеце? Свет ідэальны, завершаны і поўны ласкі. Гэта проста ўсё пераварачвае. Атрымліваецца, уся праблема не ў знешнім свеце, а ў нас, у нашым скажоным, атручаным успрыманні. І вось гэтая табліца выдатна паказвае гэты разрыў. Глядзіце, злева ідэальная задума. Напрыклад, абсалютная свабода. А справа тое, што мы з гэтым робім. Ну то бок, ператвараем у хаос. Або карма, задумана як самарэгуляцыя, а ўспрымаецца як некі несправядлівы лёс. Ідэал і наша скажоная рэалізацыя. Добра, калі свет ідэальны, то чаму ўсё так кепска? Адкуль все пакуты? Вось тут мы і пераходзім да канкрэтнага дыягназу. Бо ў гэтай сістэме ёсць назва для гэтай хваробы ўспрымання. І назва ў гэтай хваробы, скажем так, вельмі правакацыйная, вульгарны сатанізм. Але тут важна зразумець, гаворка не пра некія рытуалы ці культы, не. Гэта менавіта паталогія мыслення, памылка ўспрыняния, якая стала масавай. І якія ж сімптомы ў гэтай хваробе? Па-першае, глыбокая упэўненасць, што свет проста зламаны. Па-другое, гэтая вось аўтаматычная, рэфлекторная агрэсія на ўсё, што адбываецца. І па-трэцяе, апатія. Той самы стан, які тут апісваецца вельмі трапным выразам. Так, а зараз мы паглыбімся ў, мабуць, самую дзіўную частку гэтай сістэмы. Трымайцеся, гаворка пойдзе пра нефізычных паразітаў. Так, іх называюць летуны. Паводле гэтай сістэмы гэта неарганічныя драпежнікі. Каб было прасцей, уявіце сабе штосьці накшталт дэментараў з Гары Потара. І харчуюцца яны, як сцвярджаецца, нашай негатыўнай энергіяй, гневам, агрэсіяй, страхам. І тут самае галоўнае пытанне, як жа перастаць быць для іх ежай? Як стаць неядомым? І адказ праз унутраную працу. Спыніць бясконцую балбатню ў галаве, дасягнуць унутранай цішыні, перастаць рэагаваць агрэсіяй на агрэсію, па сутнасці змяніць сваю унутраную вібрацыю. Добра, з дыягназам разабраліся, нават з паразітамі. А што канкрэтна рабіць? Якія крокі? Вось гэта і ёсць тое, што ў сістэме называецца шляхам дасканалых. І вось вам па сутнасці чэк-ліст на кожны дзень. Глядзіце, тут всё. Ад таго, як правільна прачынацца ў стане камфорту, да выканання сваей працы, адсутнасці агрэсіі і таго, як засыпаць, з даверам да свету. Кожны элемент дня становіцца свядомай практыкай. Такім чынам, мы прайшлі ўвесь шлях: дыягназ, лячэнне, практыка. Але дзеля чаго ўсё гэта? Якая ж канчатковая мэта ўсёй гэтай праграмы? Давайце паглядзім.
І вось тут яшчэ адзін вельмі тонкі, але ключавы момант. Мэта — не смирение, не пакора ці падпарадкоўванне. Не. Мэта — умаленне. І гэта зусім іншае. Гэта свядомы працэс ставання малым, каб вярнуць сабе дзіцячую радасць, але пры гэтым застацца дарослым. Вось яно фінальнае вызначэнне. Умаленне — гэта і ёсць вяршына всяго гэтага дэтоксу. Гэта не значыць ператварыцца ў дзіця. Гэта значыць узяць лепшае ад дзяцінства, вось гэты спакой, радасць, камфорт, і злучыць з досведам і розумам дарослага чалавека. І гэты цытата ўсё звязвае разам. Дасягнуўшы стану умалення, чалавек перастае быць ежай для тых самых паразітаў. А ўзнагарода? Тут кажуць пра вечны спакой у гэтым самым дасканалым свеце. Усё становіцца на свае месцы. І напрыканцы. Давайте проста пакінем гэтае пытанне ў паветры. Калі ўсё, што мы ўспрымаем, гэта сапраўды турма, пабудаваная з нашых жа скажэнняў, то можа быць такі вось метафізічны дэтокс і ёсць той самы ключ да сапраўднай свабоды.